Прывітанне, паважаныя гледачы, аматары беларускай мовы і проста тыя, хто выпадкова трапіў сюды. Асаблівыя вітанні і падзяка маім самым лепшым падпісчыкам. Калі ты не адзін з іх, то хутчэй далучайся. Сёння я хачу вам распавесці працяг гісторыі трэцяга варкрафту. Нарэшце падыходзім да апошняй кампаніі за начных эльфаў. Гісторыя гэтага старажытнага народу налічвае не 1000 гадоў. З легендаў, менавіта гэты народ быў адным з першых на Азероце. 10 000 гадоў таму пылаючы легіён спрабаваў упершыню захапіць планету. Начныя эльфы супрацьстаялі бясконцай арміі надзвычайна эфектыўна. Канешне ж, не ўсё было добра, і ўвогуле, як гэта звычайна і бывае, сітуацыя дайшла да крытычнай, але ў апошні момант эльфы вырвалі перамогу з лап дэманаў. А на дадатак яшчэ і распілавалі на дзве часткі галоўнага правадыра легіёна, цёмнага тытана Саргераса. Той спрабаваў праціснуцца праз партал у наш свет, але эльфы перакрылі партал, распілаваўшы злодзея быццам падчас няўдалага фокуса. Наступныя 100 стагоддзяў эльфы ціха жылі ў сваіх лясах, пакуль небяспека ізноў не прыйшла на іх землі. З гэтага і пачынаецца іх гісторыя. Частка першая. Вораг на парозе. Нас знаёмяць з галоўнай гераіняй дадзенай кампаніі – Цірандай. Тая заліпла, разглядваючы лес, бо адчувае, што там затаілася зло. Канешне ж, толькі нядаўна іх напаўбог загінуў ад рук оркаў, а цяпер яны яшчэ і аб'ядналіся з людзьмі і зноў спілоўваюць векавы лес. Наша задача – знішчыць захопнікаў. Місія падручнік. Асноўныя механікі эльфаў. Іх працоўнікі – ліхтарыкі, збіраюць драўніну і золата. З лесам усё проста. Дух лётае вакол дрэва, і вашыя рэсурсы паціху растуць. Такім чынам адзін працаўнік можа дабываць бясконцую колькасць драўніны з аднаго дрэва. З золатам складаней. Спачатку галоўны будынак, а гэта велізарнае жывое дрэва, павінна аплясці сваімі каранямі руднік з золатам. Затым 5 ліхтарыкаў будуць здабываць золата, не губляючы час на курсіраванні паміж шахтай і базай. Будаўніцтва таксама мае свае асаблівасці. Эльфы могуць будаваць дзе заўгодна, але пры стварэнні дрэў ліхтарык зліваецца з ім і вы губляеце працаўніка. Ніколі не выкарыстоўвайце для будаўніцтва звычайных дрэў апошняга работніка. Ваяры эльфаў, жанчыны-эльфійкі. Пашкоджанняў яны наносяць шмат і б'юць здалёк, але амаль не трымаюць удар, таму на ранніх этапах будзе цяжка танкаваць пашкоджанні. З плюсаў вы можаце вярнуцца на асноўную базу і выпіць вады з калодзежаў, што павялічваюць колькасць армій, і аднавіць здароўе любому ваяру. Будуем лагер, наймаем лучніц, дапамагаем мясцовым біорнам, што дапамогуць нам у фінальнай атацы. Рухаемся да лагера Альянса і Арды ў атаку. Асноўная задача – забіць паладзіна, але гэта не так ужо і лёгка. Тое ж на 6 ўзроўню, а значыць, час ад часу хаваецца за бранёй, а яшчэ лечыць сваіх воінаў. Але праз некалькі хвілін і ён падае без сіл. Перамога. Ну, так здавалася. Раптам на лагер людзей і оркаў нападае армія дэманаў і нежыці. Саюзнікі хутка аграбаюць і нясуць велізарныя страты. Мы ж уцякаем у лес. Частка другая. Дочкі Луны. Наш невялікі атрад пераследуе армія дэманаў. Яны заганяюць Ціранду ў глухі кут. На сцэне з'яўляецца асабіста кіраўнік арміі дэманаў, архізлодзей. Архімонд. Жаданне помсты прывяло яго да гэтай сустрэчы. Дэманы забіваюць нашых ваяроў. Сама ж гераіня хаваецца ў цень, а дэманы пачынаюць ашукваць лес у пошуках. Стэлс-місія. Варкрафт працягвае здзіўляць. Справа ў тым, што жанчыны з народаў начных эльфаў па начах становяцца нябачнымі, калі перастаюць рухацца. Нам патрэбна прабягаць праз патрулі, прадказваць траекторыю іх ходу і паступова рухацца наперад. Месцамі даводзіцца рызыкаваць, каб забраць якую-небудзь каштоўную рэч, але ў прамую канфрантацыю не ўступаць, бо ў актыўным баі з дэманамі у нас няма шансаў.
Месцамі сустракаем нашых ваяроў, якіх таксама бярем у атрад. На дадзеным этапе ў ворагаў з'яўляюцца цені. Магічныя стварэнні, што бачаць нашых ваяроў нават тады, калі яны не рухаюцца. Таму ў першую чаргу патрэбна ліквідоўваць гэтых пачвар. Дадатковая складанасць у гэтай частцы – час. Нам патрэбна дабрацца да нашага лагера да світанку, бо пасля ўзыхода сонца хавацца нашыя ваяры не змогуць. На шляху становімся сведкамі, як людзі і оркі ваююць супраць дэманаў. Але мы ж эльфы, з чаго нам давяраць смяротным істотам, таму абыходзім іх бокам. Знаходзім асадную зброю, балісты, а яшчэ атрымоўваем дапамогу, калі уважліва агледзім мапу. Жывы сапраўдны гідраліск з Старкрафту. З такой арміяй праносім базу мерцвякоў і знішчаем ворагаў. Перамога. У лагеры абмяркоўваем усё, што здарылася. Канешне, нежыць гэта дрэнна, але дэманы легіёну гэта яшчэ горш. Нам патрэбна разбудзіць друідаў. Частка 3. Абуджэнне Фарыана. Пасля старадаўняй вайны усе друіды ўпалі ў магічны сон, абудзіцца ад якога яны змогуць толькі ад голасу Кенарыя. Але, як вы ўжо ведаеце, мы прыклалі руку, каб той загінуў. Нам патрэбна здабыць рог Кенарыя. З яго дапамогай можна будзе абудзіць нашых ваяроў. А яшчэ ў дадзеным лесе спіць напаўвечным сном Фарыан. Самы лепшы вучань Кенарыя, ён жа і муж Ціранды, што яшчэ больш накаляе і так складаную абстаноўку. А яшчэ менавіта ён адзін з тых, хто правярнуў фокус з Саргерасам і распілаваў таго на дзве часткі 10 000 гадоў таму. Рушым наперад, кожны сваім шляхам. Нежыць да Фарыана, каб падсілкавацца яго сонным целам, а мы дарогай Кенарыя. На шляху сустракаем лагер оркаў. Мірнага шляху няма, таму атакуем іх і знішчаем лагер. Наступная перашкода – 3 вартавыя рога. З імі таксама не атрымоўваецца дамовіцца, таму ў расход. Ад гэтых ворагаў давялося канкрэтна аграсці, але перамога. Гук рога прачынаецца Фарыан. Злы, быццам я, калі гучыць будзільнік і патрэбна ўставаць на працу. І ён устае і ідзе ламаць кабіны ворагам. Частка 4. Друіды. Пасля доўгіх стагоддзяў сну муж з жонкай нават паразмаўляць не паспяваюць. Вайна як-ніяк. Фарыан адразу даведваецца пра план галоўнага злодзея. На гары Хіджал стаіць здаравеннае сусветнае дрэва. Калі яго зламаць, увесь свет загіне. А таму дэмана патрэбна спыніць. Фарыан выказвае разумную думку, што Арда і Альянс маглі б быць нашымі саюзнікамі ў гэтай вайне, але Ціранда супраць. Што ж, вельмі разумна, улічваючы, што свету амаль кірдык. Але ж добра, самі дык самі. Нашая мэта – дабрацца да месца, дзе спяць нашыя пабрацімы, друіды крыла. Будуем лагер і наперад. У дадзенай місіі вельмі цяжка з руднікамі з золатам, а таму тут мы выкарыстоўваем яшчэ адну асаблівасць начных эльфаў. Нашыя будынкі, а дакладней дрэвы, могуць устаць на ногі і пайсці ў любым накірунку. Канешне ж, наймаць ваяроў ці атрымліваць рэсурсы так нельга, патрэбна будзе ізноў закапаць карані. Але з дапамогай гэтай механікі наша база будзе паступова рухацца да варожай і да новых крыніц рэсурсаў. Знішчаем лагер Альянсу, што выпадкова стаў на нашым шляху, а затым пераходзім на тэрыторыю нежыці. Забіваем галоўнага з іх, а Фарыан з дапамогай сваіх здольнасцей аднаўляе пашкоджаны лес. Далей на нашым шляху паўстаюць самыя брыдкія ворагі, бо няма нікога больш брыдкага, чым здраднік. А менавіта іх лагер перад намі – саціры, што далучыліся да арміі дэманаў і цёмныя энты. Знішчаем усіх і з дапамогай рога абуджаем друідаў крыла. Новая дапамога нашай арміі. Перамога. Частка 5. Браты па крыві. Наш атрад рухаецца ў пячоры пад гарой Хіджал. Тут спяць 3000 гадоў друіды Кіпцюра. Нашая задача – абудзіць гэтых ваяроў, што здольныя ператварацца на мядзведзей. І зноў місія без базы.
Беражэм асабовы склад, знішчаем ворагаў і рухаемся па пячоры. Мы падыходзім да ўваходу ў турму. Тут эльфы трымаюць самых страшных злачынцаў, і самы страшэнны з іх – Ілідан, родны брат Фарыана. Ён таксама прыклаў руку да перамогі над легіёнам у мінулым. А справа была такая – Ілідан падсеў на магію. Канкрэтна так, быў гатовы на ўсё дзеля магіі. А ў эльфаў быў здаравенны калодзеж, поўны чыстай магіі. З дапамогай яго дэманы і знайшлі азерот, і праз яго спрабавалі прасунуць свайго лідара і захапіць свет. Але эльфы ўсё перайгралі, знішчылі армію дэманаў і іх лідара, але і паўсвету. Адзіны мацерык азерота раскалоўся на часткі. Многія расы загінулі, у тым ліку і самая прывілейная каста эльфаў – высакароджаныя. Ілідан падчас гэтых падзей атрымаў ад дэманаў некалькі магічных наколак і страціў вочы. Але Ілідан не быў бы сабою, калі б не заныкаў вады з магічнага калодзежу. Пасля вайны той спрабаваў стварыць новы калодзеж, але за гэтай справай яго застукалі суайчыннікі. Тыя ж былі рэзка супраць. Новы калодзеж прывядзе новых ворагаў, новыя войны і новыя катаклізмы. У культурнай бойцы Ілідан, каб данесці сваё меркаванне, што магія гэта добра, пакалечыў ці забіў некалькі эльфаў. А таму зараз адбывае свой адвечны тэрмін. Як-ніяк, пакуль існуе сусветнае дрэва, эльфы не старэюць. А таму Ілідан ужо 10 000 гадоў сядзіць у турме і махае сваёй зброі туды-сюды. Добра, хоць яе не адабралі. Усё ж дзіўная турма. Дакладней пра гэтыя падзеі паглядзіце любое відэа на ютубе на дадзеную тэматыку. А то на поўны пераказ пойдзе часу больш, чым на ўсе відосы на канале. Вяртаемся да нашых герояў. Фарыан лічыць брата злодзеем, што павінен сядзець у турме. Ціранда ж лічыць, што Ілідан герой, што заслугоўвае на другі шанец. А яшчэ калісьці два браты кахалі адну дзяўчыну. Тая ж выбрала мудрэйшага, але зараз той перажывае наконт былых пачуццяў. Так ці інакш, але даваць загады Цірандзе можа толькі яе багіня. Ну і мы з дапамогай курсора. А таму яна бярэ ў аблогу турму, а Фарыан далей шукае друідаў. Наш і так невялікі атрад падзяляецца на два. Прабіраемся з Фарыанам глыбей у пячору, перамагаем ворагаў і знаходзім друідаў кіпцюра. Тыя ўжо абудзіліся, але яны занадта доўга былі ў вобразе мядзведзей. А таму нападаюць на нас. Нам патрэбна прабіцца глыбей у пячору, каб з дапамогай рога прывесці іх да прытомнасці. А яшчэ мядзведзей нельга крыўдзіць. Тут нам вельмі дапамогуць друіды крыла. Яны сваімі здольнасцямі могуць падкідваць ворага ў паветра, не наносячы ім шкоды. Дабіраемся да патрэбнага месца і перамога. Наша армія дапаўняецца моцнымі саюзнікамі. Вяртаемся да Ціранды. Нам патрэбна ліквідаваць ахову турмы і вызваліць Ілідана. Цікава, канешне. У нас тут вайна, ворагі, а гэтыя сядзяць ва ўтульнай турме і ахоўваюць аднаго злодзея. Прабіваемся праз ахову і дабіраемся да Ілідана. Той надзвычайна рады бачыць хоць кагосьці, а тым болей сваё першае і адзінае каханне. Ціранда просіць ваяра змагацца за свой народ, але той гатовы кінуцца ў бой, але толькі дзеля кахання, а ніяк не дзеля свайго народа. Частка 6. Смутак і полымя. Ілідан адзначае сваё вызваленне, але шкадуе, што яго брат да гэтага часу лічыць яго здраднікам. Але галоўны герой плануе даказаць адваротнае. І падчас гэтага разважання да нас прыходзіць Артас. Пасля кароткай бойкі Ілідан усё ж выслухоўвае, навошта той прыцягнуўся. Артас распавядае, што галоўны над арміяй нежыці валадар жаху Цікондрый, а крыніца зла ў лясах чэрап орка Гул'дана. Злівае гэту інфу Артас не дарма. Па задумках валадара нежыці, гібель легіёна была б надзвычайна выгаднай для нас усіх. Што ж, карыстаемся парадай і рушым наперад. Прабіваемся праз арміі дэманаў і цёмных эльфаў да знакамітага чэрапа. Але тут былая залежнасць Ілідана зноў бярэ верх. Замест таго, каб знішчыць старыя косткі, цёмны мечнік паглынае іх сілу і становіцца напаўдэманам магутнейшым за любога з генералаў Архімонда.
Цяпер можна біць морду і цікондраю. Той здзіўлены нашым з'яўленнем і знешнім выглядам, але дае дастойны адпор. Скажам так, вельмі ж непрабівальны гад. Але праз 5 хвілін крыла кажана былі адламаныя і той адпраўлены ў пекла. І раптам, пасля бойкі, з'яўляюцца Ціранда і Фарыан, адзіныя, чые меркаванне яшчэ важна для Элідана. Тыя ж асуджаюць знешні выгляд і ўчынкі нашага героя. Падумаеш, выглядае як дэман, але ж знішчыў аднаго з галоўных ворагаў і ўратаваў наш народ. Але для Фарыана гэта не аргумент. Той адракаецца ад брата і праганяе Элідана. Канешне, наперадзе самая велічэзная бітва за апошнія 10 000 гадоў. Навошта нам моцныя ваяры, што ў сола крушаць арміі? Хай гуляе, справімся самі. Эх. Апошні ахоўнік. Праз 2 дні ў лесе каля гары Хіджал ізноў сустракаюцца Ціранда і Фарыан. Апошняга ў сне сюды прызваў велізарны крумкач. Тут жа аказваюцца Джайна і Трал, што таксама былі прызваны. Ціранда адразу ж пачынае агрэсіраваць, але тут з'яўляецца прарок. Урэшце рэшт, ён распавядае сваю гісторыю. Калісьці ён быў дурным, маладым, паслухаў голас загінуўшага цітана Саргераса і адчыніў партал для оркаў. Такім чынам і пачалася першая вайна і падзеі першага Варкрафту. Праз гэтыя утручанні і быў адчынены партал для дэманаў і пачалася цяперашняе ўварванне на Азерот. За свае ўчынкі Медзіў, а менавіта так завуць прарока, быў забіты сваімі ж сябрамі. Але нейкім чынам ён адрадзіўся і цяпер вымушаны зрабіць усё, каб выправіць свае памылкі. Ён апошні ахоўнік Азерота, і ён прапануе адзіны шанец на выжыванне. Аб'яднацца. Частка 7. Змярканне багоў. На наступную раніцу арміі Альянсу, Арды і начных эльфаў сабраліся на гары Хіджал. Армія дэманаў на падыходзе і зараз будзе страшэнная бітва. Фарыан распавядае, што пасля Вялікай вайны, што была тысячагоддзі таму, увесь свет зарынуўся ў хаос, акрамя начных эльфаў. Дрэва, што вырасла на гары Хіджал, давала ім сілу, каб жыць, развівацца, а яшчэ не сталець і не паміраць ад старасці. Цяпер час павярнуць гэты дар. Фарыан плануе перанаправіць гэтую энергію, каб знішчыць дэманаў, але яны самі стануць таксама смяротнымі. Але для гэтага Фарыану патрэбны час, а нам патрэбна пратрымацца колькі магчыма. Самая цяжкая і складаная місія, таму што яна апошняя, а значыцца, вораг кіне на нас усе сілы. А нам патрэбна пратрымацца 45 хвілін рэальнага часу пад наплывам бясконцых хорд дэманаў і нежыці. Ну, звычайна, я такі праходзіў гэтую місію. Губляў дзесяткі і сотні сваіх ваяроў і саюзнікаў. Бачыў, як дэманы разбураюць замак Джайны, як спальваюць лагер Трала, але зараз я гэтага не дапушчу. У фінальнай бітве не загіне ніхто. Канешне, я не думаю, што так задумвалася, але ёсць адна хітрая стратэгія. Нам патрэбна 10 мінгоблінаў і Ціранда. Нападаем у сола на лагер нежыці. Карыстаемся зельнем непаражальнасці, што дае магчымасць ігнорыць любыя пашкоджанні, і пакуль яно дзейнічае, мініруем увесь лагер мерцвякоў. Пакуль Джайна панікуе з-за нападу ворагаў, база дэманаў узлятае на паветра разам з асноўнымі сіламі ворагаў. Галоўнае прасачыце, каб у мерцвякоў мёртвымі аказаліся ўсе працоўнікі, бо гэтыя фанаты сваёй працы адбудуюць усё праз некалькі хвілін. Калі вы ўсё правільна зрабілі, у жывых застаецца толькі сам валадар легіёна. Таму астатнія 40 хвілін п'ем гарбату, разважаемся, ладзім новыя знаёмствы з прадстаўнікамі Альянсу ды Арды. Разумею, што гэта павінны быць драматычны момант, апошняя бітва, але ж, калі можна дабыць перамогу і не згубіць ваяроў, то чаму бы не? Тым больш, у апошнюю хвіліну рухаецца наперад пачынае і сам Архімонд. А гэтую махіну для знішчэння увогуле нельга спыніць. Той разбурае наш лагер і дабіраецца да дрэва. Але запозна для яго, пастка гатовая, і галоўны злыдзень яе не заўважыў.
Карані з часам адновяцца, як і ўвесь свет. Ахвяра прынесеная. І вось оркі, людзі і начныя эльфы адкінулі сваю старую нянавісць і аб'ядналіся супраць агульнага ворага. Так і сама прырода паўстала, каб назаўсёды выгнаць цень. Што тычыцца мяне, я вярнуўся, каб забяспечыць будучыню, навучыць свет таму, што яму больш не патрэбны захавальнік. Надзея для будучых пакаленняў заўсёды была ў руках смяротных. І цяпер, калі моя задача выканана, я займу сваё месца сярод легенд мінулага. Так заканчваецца гісторыя трэцяга Варкрафту. Сапраўды, вялікая гульня. Мабыць, такім цікавым і насычаным сюжэтам можа пахваліцца, бадай што, Старкрафт. Магчыма, калісьці разбяру яе. У дадзенай серыі ролікаў я раскрыў для вас толькі маленькую частку таго кантэнта, што захоўваю ў сабе гэтая гульня. А колькі кніг, ролікаў на ютубе ды іншага кантэнту не пералічыць. А яшчэ фільм ёсць. Калі фэнтазі ваш жанр, абавязкова азнаёмцеся. А яшчэ дзякуй. Гэта першае беларускамоўнае праходжанне Варкрафту 3. Дзякуй, без вас бы я гэтага не зрабіў. Так, шлях быў цяжкім, ролікі выходзілі з перапынкам у месяцы, а праглядаў яны набіралі яшчэ менш, чым можна ўявіць. Так, прагляды нават ніжэйшыя, чым звычайна на дадзеным канале. Але я ні пра што не шкадую. Дзякуй, што даглядзелі да гэтага моманту. Напішы ў каментах, што ты да гэтага часу тут. Той надзвычайна рады бачыць хоць кагосьці. Бачыць у яго звычайных вачэй няма, толькі магічныя. І чакаеце працяг пра якую-небудзь гульню яшчэ. Альбо чакаеце праходжанне Warcraft 3 Frozen Throne. Падпішыцеся на канал, падзяліцеся з сябрамі. Дзякуй за ўсё і убачымся!